кого вы представляете? Кто вы? Я ключніця Гальшанського замка. І ўжо 4 стагоддзі захоўваю ключы ад самага таямнічага і містычнага замка Беларусі. Калі ласка, магу пазнаёміць вас з гэтым замкам, калі у вас ёсць жаданне. У нас нема часу. Жадання ёсць, часу нема. Знайоміцца з такой прыгоженькой ключніцай. Вялікі дзякуй. Ось якраз мы пашылі касцюм, канец 16-го, пачатак 17-го стагоддзя. Якраз такі корсетный жакет, вось, з рукавамі, мог асобна носіцца, вось, у нас з рукавамі, спадніца па тым часе, накидка коротенькая, вось, якраз такая была завушніца, спецыяльны галаўны убор, потому что жанчына дарослая не могла показываться з адкрытымі волосамі, і шапка мехавая, гэта такі зімовы варыянт. Ну і, канешне, паколькі яна ключніца, то маецца у нас фартух. Але фартухі таксама маглі носіць і гараджанкі. Мяшчанкі таксама носілі фартухі да камплекта. Чым адрозніваўся камплект, напрыклад, вось жанчыны-магнаткі, да, вось багатай жанчыны ад простай гараджанкі. Гараджанкі часта шылі сукенкі цёмныя, аднатонныя. А вось тут ужо былі больш светлыя, вышытыя каштоўнымі камянямі. А гараджанкі насілі прыкладна такі ж фасон, але цёмныя, аднатонныя тканіны. Вось, і, канешне, не такія дарагія гэта былі тканіны. Але паколькі наша ключніца жыве ў замку, то мы ёй дадалі крыху золата. Да, не танная у вас. Крыху золата дадалі. Сукенка не танная. Да. Ну, бачите, тут золата і мех дадалі. жа вон. А Бачите? мех, да, ну, конечно, Да. гэта мы, конечно, вывучалі гісторыю касцюма, стараліся пашыць на адпаведны перыяд, але, конечно, матэрыялы... А мы у нас вывучали это кто? сучасныя. Мы это кто? Мы музей, Ашмянскі краязнаўчы музей імя Ой, Богушевіча. як. А Гальшанскі замак – гэта наш філіял. Вось якраз мы вырашылі пашыць касцюм, які падпавядаў таму часу. Не сярэднявечча, з такімі вось там кафтанамі, такімі доўгімі плашчамі, і ўжо не барока. Таму што барока – гэта зусім іншая гісторыя. А гэта якраз канец 16-го, пачатак 17-го стагоддзя былі такія даволі сціплыя, касцюмы. Ну, коль вы супрацоўнік музея, скажите, калі ласка, чорны замак Альшанскага ў Караткевіча много выдумак? Ці ўсё ж таки трошку ёсць праўды? Можна доўга расказваць. Канешне, пачнем з таго, што у 17 стагоддзі ніякіх князёў альшанскіх ці гальшанскіх там ужо не было. Гальшанскія валодалі замкам да сярэдзіны 16 стагоддзя. Гэта быў вядомы род, знакаміты род. Але з пачатку 16 стагоддзя ён страчвае свае пазіцыі і перастае памінацца ў дакументах. Дык ён такі разбураны там і стаіць? Я была там у вас. Ён адноўленая вежа. Вядуцца кансервацыйныя работы на 2 карпусах суседніх. Мы прымаем турыстаў, ёсць экспазіцыя. Приезжайте к нам в Могилёв, калі ласка. Вы такая прыгожая. У Могилёве мне тётка жыве, я сама сталачына. Вот так, приезжайте, калі ласка, до нас.